При першых зимовых выкліках на дарогі горада гатовы выйсці звыш 50 адзінак тэхнікі. Гэта пескараскідальнікі, трактары са шчоткай, пагрузчыкі. Арганізавана кругласутачнае дзяжурства вадзіцеляў, каб у выпадку сюрпрызаў надвор'я адразу выйсці на дарогі. Готовим технику к зиме. Ставим пескоразбрасывающее оборудование, отвалы для уборки снега, меняем жидкости, масла, фильтры, чтобы машина не подвела в морозы. У першую чаргу прыбірацца ад снегу і лёду будуць прыпынкі грамадскага транспарту і пешаходныя пераходы. Так у горадзе ўжо з'явіліся скрыні з пяском, які будзе выкарыстоўвацца падчас абледзянення тратуараў. А вось для апрацоўкі дарог пясчана-соляная сумесь. Яе нарыхтавана 25 тысяч тонн. Постоянно смотрим прогноз погоды, прогнозируем количество техники, которую необходимо поставить в дежурство. В последнее время зимы не такие снежные, как ранее, но однако это не добавляет легкости в нашей работе, потому что образуется часто гололед. Днем может быть идти дождь, а к вечеру уже образовываться гололед. Поэтому нам приходится все равно выезжать и обрабатывать проезжую часть, путепроводы, мосты. Даглядаць за дваровымі тэрыторыямі будуць прадстаўнікі жыллёва-рамонтна-эксплуатацыйнага ўправлення. Іспыт на гатоўнасць камунальных службаў, магчыма, пройдзе ўжо ў бліжэйшыя дні. Сіноптыкі абяцаюць снегапад і галалёдзіцу. Евгения Мороз, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».